вялікі гэты досвед польскай эміграцыі, ці ён дапамагае беларусам, якія жывуць у Польшы? Разумею, што канструкцыя крыху складаная, але мысль простая. Палякі ведаюць, што такое эміграцыя, таму лепш ставяцца да мігрантаў. Я думаю, што так. Ось, бо нават нягледзячы на гэтую хвалю, пра якую там пішуць, што там усё больш і больш розных ксенафабічных рэчаў адбываецца, але гэта ўсё ж такі пузыр. Ось, сапраўды, сябры, варта выйсці з-паза гэтага пузыра. Гляджу па рэакцыях людзей па тым, што, вось, дарэчы, нам кажуць палякі, калі мы робім апытанкі. Так? Яны таксама некалькі разоў там у нас было, што яны падкрэсліваюць, што вось мы таксама ж выязджаем. Ось, то бок, яны маюць вось гэты досвед, і яны разумеюць нас значна лепш. Ось, і насамрэч, я думаю, што гэта дае надзею на тое, што з часам гэта сапраўды ўсё неяк так больш-менш устаканяцца. Ось, канешне, дрэнныя людзі заўсёды былі і будуць. Але палякі таксама ведаюць, што яны гэта народ мігрантаў. Большай частцы палякаў, нармальным людзям, гэта дапамагае лепш зразумець нас.